Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Яшчэ да падзей жніўня 2020 года беларускае грамадства характарызавалі як падзеленае. Колькі гадоў таму нас, беларусаў, падзяляла мова, сімволіка, ўсё тое, што звязанае з нацыянальнымі каштоўнасцямі. Пасля 2014 года у спіс таго, што падзяляла, дадалося пытанне «чый Крым?». Ці, прасцей кажучы, пазіцыя наконт таго, што адбываецца ва ўкраіне. Але пасля жніўня 2020 года спіс таго, што падзяляе, значна павялічыўся. У мяне асабіста ўражанне, што гэты падзел грамадства, ён ператварыўся ў бездань. Якія пагрозы беларускаму грамадству нясе гэты падзел і ці магчыма яго пераадолець, мы сёння і абмяркуем. Са мной на сувязі пісьменнік, журналіст, вялікі майстар вялікай ложы Беларусі Сергей Дубавец. Добрый дзень, спадар Сергей. Добрый дзень. Спадар Сергей, а наколькі я быў правы ў тым, што зараз яшчэ больш гэты падзел беларускага грамадства павялічыўся? Я цалкам не пагаджуся. Я лічу, што у тым парадку, як на вы, на ты. Як вам зручней? У тым парадку, як вы называлі новыя падзелы, я лічу, што ў гэтым жа парадку яны знікалі. Таму што такой кансалідацыі, такога адзінства беларускага народу, як мы пабачылі ў жніўні і ў наступныя месяцы, бадай што, можа быць, не было ніколі. Аж такой кансалідацыі. Мне згадаўся раптам анекдот з сучасных, калі ОМОНовец збівае мужчыну дубінай, той кажа: «Не біце мяне, я за Лукашэнку галасаваў». ОМОНовец кажа: «Не хлусі, ніхто за яго не галасаваў», і з большай сілай пачынае лупіць. Вось гэта больш, па-мойму, гэтая показка больш адлюстроўвае рэальнасць, таму што мы ведаем, што нават маса сілавікоў сёння іх прачэсваюць, хто падпісваўся не за Лукашэнку, і там аказваецца вялікае мноства прозвішчаў. Я нават не ўяўляю, як можна ўсіх пакараць, бо каральнікаў не хопіць проста, каб усю гэтую масу пакараць. Розныя настроі, ёсць гэты сілавы апарат, ёсць тое, што называюць хунтай. Дарэчы, першы раз гэты рэжым хунтай назваў Васіль Быкаў у 1995 годзе. Яго артыкул так і называўся «Краінай кіруе хунта». Гэта пасля збіцця дэпутатаў Верховнага Савета. Проста у авальнай залі. І вось гэтае збіццё, і пасля збіццё мы чуем пра гэта бясконца. Это адзінае, што хунта можа прапанаваць народу. Збіццё. Вось. Адпаведна, народ, чаму ён выйшаў і кансалідаваўся? Ён выйшаў супраць бесчалавечнасці. Беларус – это чалавек, які ўсё сцерпіць, але каб было па-людску. Вось то, што зараз адбываецца, оно абсалютна не па-людску. Вось. А падзелаў я і не бачу. Як пісаў у 2020-2021 годзе беларускі філёзаф Ігнат Абдзіраловіч у сваёй знакамітай працы «Адвечным шляхам». Цытую: «Яны не ўцямілі, што разам з беларушчынай мы трацім і лепшую частку чалавечнасці».
Вот, по-моему, это ключевые слова. Калі под беларушчынай разумець менталітэт, а под бесчалавечнасцю тое, што сёння адбываецца, на гэтым моманце і ўзнікла, на мой погляд, кансалідацыя ўсяго беларускага народа. Ну, хай сабе это будзе траціна ўсяго насельніцтва, але мы ведаем, што большасць заўсёды сядзіць дома. Все ж таки вот вы падзяляеце народ і насельніцтва, і яны абодва жывуць у адной Беларусі. Так, і просто звяртаю увагу на каментары да сёлетніх маршаў, вулічных шэсцяў, гарантаваных нам Канстытуцыяй. Дакладней, паводле Канстытуцыі іх нам павінна гарантаваць дзяржава, не збіваць, а гарантаваць. Вось. Я заўважыў такую рэч, што ОМОН напаў на беларусаў. І эта фраза, яна... Беларусы выйшлі супраць несправядлівасці, беларусы выйшлі супраць гвалту. Насельніцтва это, допустим, нейкае, ну, мне не хочется ўжываць это абразлівае слово балота, это просто людзі, якія не ўдзельнічаюць. Можа быць, да часу не ўдзельнічаюць. А яны не актары, як цяпер кажуць, гэтых працэсаў. Ад іх нічого не залежыць. Яны, нават хто там лукашысты, ён паміраць за куміра не пойдзе на барыкады. А дзейнічаюць сілавікі, даволі невялікая, але моцна ўзброеная групоўка, і народ. Тыя, хто не будзе сядзець дома, тыя, хто супраць бесчалавечнасці, выходзяць на гэтыя маршы. Я разумею, что тут можно сказать, это вот как аккурат таки не народ, а насельніцтва. Ці ўсё ж таки гэта не насельніцтва, а нейкая, ну, трэцяя сіла, вось гэтыя людзі, якія сустракаюць радасна аўтазакі, што выязджаюць разганяць чарговую акцыю пратэста, якія зрываюць лентачкі самі і сцягі. Вось гэтыя так званыя, якіх у народзе называюць ябацькі. Яны хто? Насельніцтва не ёсць сіла. Калі яна сіла, калі насельніцтва становіцца сілай, мы яго ўжо называем па-іншаму. А вот эти ябацькіх мізер, я сустракаў 2 разы, здаецца, за ўсе 6, я сустракаў нейкіх бабак, якія выходзілі просто сварыцца на вот эту моладзь пераважна, якая ішла калонамі. 2 разы. Один раз на Орловской тетка вышла, и там ла-ла-ла, что вы ходите. И другі раз каля Бангалора. Это было яшчэ одна нейкая бабка вышла. Ну, назваць это сілай нельга. Лентачкі зразаюць, калі па сваёй ініцыятыве, то гэта 0,1% ад усіх, хто зразае, таму што зразаюць па загаду. Гэтым займаецца міліцыя. Міліцыя з'ездзіць, здымае сцягі. Вот, іншы раз хочацца ім задаць пытанне, чым вы займаецеся. Вы міліцыя? Чым вы займаецеся? У вас грамадскі парадак. Вісіць прыгожы сцяг, хай вісіць, не чапайце. Чалавек выказаў сваю пазіцыю. Это ж прыгожа, заўсёды. Это цудоўна, калі чалавек гаворыць. Чым калі ўсе маўчаць і невядома, што адзін пра аднаго думаюць. Людзі павінны гаварыць, іншага шляху няма. Это калісьці, як у Маскве чеченцы тэатр захапілі. Я чуў такое вялікае інтэрв'ю Вітаўтаса Ландсбергіса, і ён казаў, што толькі гаварыць, толькі размаўляць. Бо калі мы маўчым,
невядома, што мы задумляем. Як размаўляць, дакладней, вось з кім размаўляць, калі той бок не чуе, калі на ўсе там аповеды пра тое, як здзекаваліся, збівалі, гвалтавалі у русах там ці в аўтазаках ці ў ізалятарах, адказваюць: такога не было, такога не магло быць, бо не магло быць ніколі. Калі, як не так паказвае там гістарычныя звесткі і доказы гісторыкаў, гэты сцяг бел-чырвона-белы ўсё адно фашысцкі. Я думаю, что той бок, актыўны ўдзельнік працэсаў, усё выдатна чуе, усё выдатна ведае, всё выдатна разумее. Просто прымае такія правілы гульні, якія задае ўлада. А ўлада задае правілы гульні, толькі б не сказаць праўду. Пра ўсё на свеце. Толькі сказаць перагорнутую нейкую хлусню, што Польшча збіраецца напасці на Беларусь. Ну, хто хоць раз быў у Польшчы і бачыў жывога паляка, ён просто пакруціць пальцам каля скроні. Не, гэта выдаецца, это транслюецца, это падтрымлівае там Путін. Ну, заўсёды ж у цёмнай вадзе там рыбка лепш ловіцца ці што. І вот намуціць, але што да выканаўцаў гэтых загадаў, тога боку, рэальна, хто, всё яны выдатна ведаюць. Просто разумеюць, што гэта нейкі гістарычны этап, такія былі там сталінскія рэпрэсіі, гістарычны этап. Можна это разглядаць як сталінскі гвалт, там, бясчынства, а можна разглядаць як ачыстку соцыума ад непажаданых элементаў для того, каб соцыум жыў шчасліва. Ну, так, як это падавалася пры Сталіне. Так і зараз, але рана ці позна хлусні прыходзіць канец. Это ж нельга жыць вот просто в хлусні, у сюрреалізме цэламу народу, цэлай нацыі, гадамі это немагчыма. У атачэнні свету, пры інтэрнэце, у атачэнні дэмакратычных краін. Яшчэ ад пачатку, вот як толькі пачаліся ўсе гэтыя падзеі, у жніўні эксперты пэўныя, той же самы Артём Шрайбман, казаў пра тое, што вот зараз дзяржаўная сістэма пачне паціху, не адразу, не там абвалам, але паціху сыпацца. Прайшоў пэўны час. Эксперты пачалі казаць, што вот пачала, наадварот, кансалідавацца неяк вот вертыкаль вакол Лукашэнкі, вот вакол этой вертыкальнай палкі. Зараз мы зноў бачым вот нейкія злівы, якія, безумоўна, не маглі там запісаць нейкія выпадковыя людзі. Усё ж такі, вот сама сістэма, наколькі яна гатовая сысці ад вот гэтага гаранта? Я думаю, што яна не гатовая, бо яна і будавалася з тым, каб не быць гатовай, з адпаведным подбором людзей. Я думаю, што все гэта скончыцца нейкім поўнай дэградацыі. Прыкметы, вот этой злівы, якія мы чуем, это дэградаваныя асобы. Асобы, якія сведама, хто так яшчэ адзін з адным і пра такія рэчы размаўляе. Это што вышэйшае кіраўніцтва краіны, это эліта нейкая, ды ні ў якім разе. Мы бачым, як абыходзяцца з той же Хіжынковай, напрыклад, у турме. Это прыкметы поўнай дэградацыі. Гэта ніжэй всякіх плінтусаў. І вот это вот мы бачым і ў злівах, і ў паводзінах улады. Зрабіць не просто там пакараць невінаватага, а прынізіць яго, загнаць яго у дзікі стан, як
калісьці пры Мао Цзэдуне ў Кітаі чалавека у канцлагеры садзілі у яму і казалі, цяпер мы будзем рабіць з цябе жабу. Вот это не такога ўзроўню недзе адносіны да людзей, прычым бяруць самых лепшых, самых разумных, прыгожых, светлых. І гэта, ясна, што это помста, асабістая помста самога Лукашэнкі. Я вот толькі думаю, а чаго выканаўцам помсціць людзям. І маса ў мяне ёсць прыкладаў, калі актор Харланчук сядзеў на акрэсцінах і Вертухай там пазнаў яго па нейкім маскоўскім серыяле, дзе ён граў нейкага участковага. Я такое не гляджу, там не ведаю. І ён яго падвёў да нейкай брамкі, адчыніў яе і кажа, ціхенька, ідзі. У той час, калі тут всіх дубасяць, там знішчаюць, ідзі. І такіх прыкладаў шмат. Кажуць, залежаць... Ну, чакайце, і што ў гэтым паказальнага? Вот Харланчука, якога ён паважае і там па серыяле, дзе ён іграў участковага, ён адпусціў, яго, можа, не білі. Можа быць, там, якога-небудзь Паўла Аракеляна, якога ведаюць, што ён з Вольскім выступае і 3 чарапахі грае, а тыя, можа быць, міліцыянты ў юнацтве ў школьным НРМ слухалі і 3 чарапахі спявалі. Яго не паб'юць. А астатніх, вот, якія звычайныя айцішнікі, там, студэнты, там, журналісты, ці проста вот, іншы чалавек, яго саб'юць у чорнае. Дык вот і што? Я трошки не про тое. Паб'юць і Аракеляна. Вот дзе падзел. Я нездарма пачаў з Хіжынковай. Прыгожая жанчына, міс Беларусь, яе пасадзіць у бомжатнік з клапамі, без туалета там. Это горш, чым пабіць, можа быць, нават успрымацца. І што? Не залежыць ад Харланчука ці Хіжынковай ці Аракеляна. Я кажу пра тое, што ў гэтай сіле, у ментоўскай, той, хто адпусціў Аракеляна, Харланчука, ён не будзе біць Аракеляна. І зноў жа ёсць прыклады. Я аналізаваў гэтыя ўсе ўспаміны, там у мяне 250 гісторый ёсць. Людзі кажуць, якія ў турме, все залежыць ад змены. Або людзі прыводзяць дзесяткі прыкладаў, як прыйшоў малады хлопец у этой амонаўскай выпраўцы, там у балаклаве, і спакойным тоном да іх звярнуўся на вы, сказаў, што вот это, не праявіўшы ніякага садызму. І тут адбываецца, трэба бачыць, заўважыць гэты падзел паміж садыстамі і паміж прыстойнымі людзьмі, якія проста працуюць на гэтай пасадзе. Гэта нават не італьянская забастоўка, это проста праява чалавека. І я думаю, такіх людзей, добрых людзей, я ў гэта шчыра веру, заўсёды больш. У любой сістэме, а іх нічого не можа аб'ядноўваць. Это не фашысцкі канцлагер, дзе ёсць вялікая ідэя, ёсць абсалютны кумір. Хоць і ідэя адмоўная, але вялікая, па-любому. Сусветнага маштабу, як пры бальшавіках была сусветная рэвалюцыя. Это сур'ёзная ідэя. Яны могуць такія ідэі мабілізаваць нармальнага чалавека, ператварыць яго ў садыста. В прынцыпе, могуць. А калі нічого няма, ніякіх ідэй няма. Калі толькі прапануецца толькі хлусня і гвалт. Гвалт і хлусня пра тое, што гвалту не было. Все ж, у каго ёсць вочы, все цудоўна бачаць. Значыць, ёсць і сярод гэтай публікі пэўныя падзелы. Я не думаю, што аднымі крэдытамі это ўсё мацуецца. Это сілавікі. Ёсць, ясна, такія,
біць чалавека з-за таго, што ў цябе крэдыты, ты не ведаеш, як яго выплочваць, ну, так сабе характарыстыка. Я думаю, ён знойдзе сотню адмазак, каб не ўдзельнічаць у гэта. Яны так і кажуць, яны зноў жа па расповедах жыве міліцыянт у пад'ездзе, это я ў Фейсбуку 3, по-моему, прыклады, вот літаральна пару дзён чытаў, людзі расказваюць, што першае, што міліцыянт, сусед гаворыць, я нікога не біў. Важна яму гэта сказаць. А іншым важна это падумаць, пераканаць сябе, прааналізаваць свае паводзіны. Таму там няма ніякага маналіта і быць не можа. Няма цэмента, чым это все маналіціць. Я думаю, это все посыпется якраз знутры. Гэта ўсяго будзе болей зліваў, будзе болей яшчэ нейкіх вычварэнняў абсалютна недасяжных для здаровага розуму. Ну. Але будзе болей зліваў, будзе болей тых, хто вот не вытрымаў і сышоў, але, можа быць, будуць і ўзмацняцца рэпрэсіі, типа вот сыпецца, значыцца, трэба ўзмацніць, і ўсё ж такі, можа быць, саб'ю гэта ўсё. Атрымаецца? Вот гледзячы па настроях, якія сёння ёсць, 4 месяцы пратэсты, ніколі такога ў беларусаў не было. Я думаю, што і рэсурсу не хопіць, хутчэй за ўсё. І на ўзмацненне рэпрэсій. І самі рэпрэсіі, вось гэты панятак. Ну, рэпрэсія – это любое пакаранне за парушэнне там чагосьці, законаў. Чаму мы сталінскія рэпрэсіі называем незаконнымі. Так і у нас же ж, як там, часам не да закону. Ну, это ясна. Але, тым не менш, законы, рэпрэсіі могуць быць і законныя, і незаконныя. Вось. Не ў тым рэч. Яны самі, гэтыя рэпрэсіі, яны вельмі актыўна дэградуюць. Вот, нават дзіўна за гэтым назіраць, але тое ж пакаранне за сцягі ў лоджыях, ну, это ж відавочнае глупства просто. Нейкі сюррэалізм, маразм. Людзі это ведаюць, людзі ж не дурныя, людзі разумеюць, што адбываецца нейкае абсалютна не тое нешта, што мусіць адбывацца. Нават пры любым рэжыме, любым раскладзе. Таму я бачу проста унутраную дэградацыю і разлажэнне сістэмы. Можна ж, зыходзячы з гледзяшча адзінства беларускай гісторыі, можна сабраць разам усе нашы паўстанні беларусаў на працягу 19 стагоддзя, на працягу 20 стагоддзя і задаць пытанне, што будзе? Дык вот чым это ўсё скончыцца? Все папярэднія паўстанні заўсёды спыняла расійская імперыя. Заўсёды. Будзе это генерал-губернатары, будзе это бальшавікі, як са слуцкім збройным чынам. Вот якая роля. Сёння мы гадаем там варожым, чым скончыцца гэтае паўстанне. Ці можа яно скончыцца... Ясна, што ўнутраным рэсурсам яго не спыніць, бо это будзе працягвацца. Рэсурс будзе выдыхацца, а паўстанне нікуды не дзенецца. І нібыта няма упершыню расійскай імперыі, як удзельніка падзеяў актыўнага і знішчальніка этого паўстання. І уявіць сабе, што Расія ў нейкай форме тут з'явіцца таксама нерэальна, бо гэтыя пратэсты ўспыхнуць з яшчэ большай сілы.
Дарэчы, вот апярэдзілі маё пытанне, але ўсё ж таки я попрасіў бы вас пашырыць все ж таки адказ. Шмат перасцярогаў, што калі будзе змена рэжыму, Лукашенко сыдзе, так ці інакш, але Расія гэтым скарыстаецца на сваю карысць. Вы бачыце эту небяспеку? Ну, Расія, яна не заўсёды паводзіць сябе разумна і рацыянальна, а можа быць, не заўсёды нават мякка сказана. Таму якая тут карысць, мы не бачым з боку Расіі сёння такой бравурнай там радасці, як ад захопу Крыма, і што ў Расіі ёсць такое жаданне і прага скарыстацца неяк з Беларусі. Я не бачу такога сёння. Вось, я бачу толькі, пра што я і сказаў, што Расія пакуль не ўдзельнічае актыўна у працэсах у Беларусі. Іншая рэч, што калі Лукашэнкі не стане, мне літоўскі мой старэйшы сябра нядаўна сказаў, што Лукашенко сыдзе, но ён жа застанецца ў людзях. Вы ж это разумееце. Просто вы яго знойдзеце ў саміх сабе. Ну, паколькі вы з ім столькі зжыліся неяк, і ён праявіцца ў вас, так як сталінізм праяўляецца ў людзях ўжо шмат пакаленняў пасля Сталіна. Вот пра што трэба думаць, калі ён сыдзе. Як мы спрабавалі некалькі дзесяткаў гадоў выціснуць з сябе савецкага чалавека, то наступны перыяд выціскання лукашэнкаўскага чалавека з сябе. Так, таму што не можа такі перыяд часу прайсці бясследна для вялікай колькасці людзей. Шмат для каго, для мяне ў тым ліку, вот гэтыя словы і вашага сябра, і вас зараз, яны вот нейкія, скажем так, шакуючыя, выклікаючыя здзіўленне. Вот што лукашэнкаўскага ў Сергея Дубаўцы, да прыкладу? Што яму давядзецца лукашэнкаўскае з сябе выціскаць? Ну, я б не пра Сергея Дубаўца казаў, а казаў пра грамадства. Грамадству, напрыклад, давядзецца вельмі сур'ёзна папрацаваць над сабой у плане прыймальнасці хлусні. Беларусь сёння, калі браць дзяржаву, это проста і ёсць хлусня. Беручы сілавікоў, суды, всю гэту камарыллю вакол Лукашэнкі. Это залазіць на біялагічным узроўні. Вот, не можа чалавек не схлусіць. Просто у мяне знаёмы такі быў старэйшы. Яму тэлефанавалі, што з працы. Ён жонцы казаў: ідзі скажы, што я паехаў да сястры ў Ленінград. У яго не было ні сястры ў Ленінградзе, нічого. Не было падставаў не пагаварыць, што яму там звоняць. Это такая паталагічная прага хлусні. Скажы, як ёсць. Не, абавязкова трэба сказаць наадварот. Яна залазіць недзе ажно ў кроў. Вот з гэтым будзе цяжка, з гэтым Лукашэнкам у сабе змагацца. Я нават не маю на ўвазе канкрэтных людзей, а міжчалавечыя камунікацыі. Вот там узнікае гэта хлусня, крывата гэта. Вось. І все, чым запомніцца Лукашенко апошняга году, это, апроч хлусні, это, безумоўна, гвалт, бесчалавечнасць. Але з гэтым прасцей, таму што якраз маршы і выйшлі менавіта супраць гэта, не супраць хлусні. З хлуснёй будзе даўжэй, цяжэй, і новая дзяржава мусіць, ёй прыйдзецца з гэтым капітальна пазмагацца.
Зараз, Сергей, на заканчэнне хацеў бы такое, ну, можа, несур'ёзнае пытанне задаць. Вы закранулі сур'ёзную тэму наконт таго, што не заўважаеце актыўнага ўмяшальніцтва Расіі зараз у падзеі ў Беларусі. Мы ўсе з даўніх часоў ведаем, што ну, фактычна ўсім светам, усімі краінамі, усімі ўрадамі кіруюць масоны. Вы, як прадстаўнік, вось як вялікі майстар беларускай масонскай ложы, скажыце, у беларускіх вось падзеях сённяшніх роля масонаў якая? Ну, я б не сказаў, што яна значная, бо в Беларусі не так шмат масонаў. Але задача масонаў па ўсім свеце – это выносіць пазітыўныя каштоўнасці на іншых людзей, распаўсюджваць іх. Свабода, роўнасць, братэрства – это масонскі лозунг галоўны. Ну да, я так троху, можа, просто у нас же зараз тут, ну там людзі асабліва любяць шукаць, хто тут кіруе всім, што адбываецца на вуліцах, хто там Польшча кіруе, там, дзе там это лялькаводы, то ў Варшаве, то ў Брусэлі, то ў Вашынгтоне, вот усе лялькаводы. Вот я хацеў падкінуць ідэю, што як вы забылі, тут же ж масоны ўсім павінны кіраваць. Тэма лялькаводаў. Дай Бог, калі-небудзь так і будзе. Ну, будем спадзявацца. Калі вот Сергей Дубавец, то я, ў прынцыпе, згодны, таму што вот гэтаму чалавеку я давяраю. Але калі вот сур'ёзна, ўсё ж такі, тое, што адбываецца, вот, наколькі беларусы гатовыя зараз, ну, не тое, што гатовыя здацца, а можа быць, вот гэта стома, 4 месяцы. Безумоўна, нам там прапагандысты кажуць, што ўжо там 4 месяцы і кажуць, што пратэсты здзьмуваюцца і ўсё гэтак далей, але стома пэўная 4 месяцаў, стома ад гэтых разгонаў, вот, бегаць ва ўшу мошч, как говорится, таксама цяжка ўвесь час 4 месяцы. Зіма на двары, вот все гэта. А як яно ўсё ж таки, на ваш погляд, адаб'ецца? Ну, я чую найчасцей, калі раней казалі на стрымах, асабліва вот людзі у чэргах, была у нас такая старонка, рэвалюцыя чэргаў. Людзі казалі пра хлусню, пра скралі выбары, пра сілавікоў тых жа, то сёння найчасцей вот, у рэпартажах я чую, што людзі гавораць пра дзяцей. То бок людзі зразумелі, што ў краіне ідзе вайна. І што ад таго, што ён не выйдзе і будзе сядзець на канапе, яна не скончыцца. Што наступнымі будуць, калі не ён, то ягоныя дзеці. Таму што калі Лукашенко пра 100-тысячную грамаду на маршы кажа, што мы вылавім кожнага, ну, палохае, ясна, і помсціць, то ну, колькі ў яго будзе хапаць рэсурсу, ён будзе шукаць кожнага. Таму ну, все, што ён не гаворыць, толькі стымулюе гэтыя пратэсты. Я магу вырашыць сядзець на канапе, но калі я чую, што ён будзе шукаць кожнага, это значыць, я ж там засвяціўся, то не, лепш я выйду все ж таки, чым зараз пагрукаюць у дзверы. Ну, нафиг. Таму я не думаю, я нават не думаю, што людзі стаміліся. Людзі, ну, як стаміліся? Людзі выйшлі на цяжкую працу, бульбу капаць, напрыклад. Ну, пакуль поля не выкапаеш, ну, як ты стоміся? Скажаш, я стаміўся? Не, ну, ўжо як завядзёны, капаеш і капаеш. А беларусам это знаёма. Вот пісьменнік, одно слово, такую добрую знайшоў алегорыю, это самае, змяніць рэжым, гэта як бульбу выкапаць. Калі ўжо ўзяўся, то дакапаеш до конца. Ну, не пакінеш же ж там зімаваць у баразне. І не скажаш, што стаміўся. Ну да. Кажаш, ну што, говорится, трэба паднапружыцца і далей капаць, а то вон яшчэ мехі пустыя засталіся. Ну, правильно.
Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ну што ж, калі поле ўжо пачалі капаць, то трэба даводзіць справу до конца. Сергей Дубавец, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.